Я вас шчыра вітаю ў гэтым зале Мадрыд. Я вельмі рада, што вы сюды прыйшлі. Мяне зваць Марціна Чурдава. Я працую як рэжысёр тэатра і лектар. І я працую ў некамерцыйнай арганізацыі, якая мае назву «Постбеллум». Наша арганізацыя дзейнічае ў Чэхіі з 2002 года. Наша галоўная чыннасць – это тое, што мы збіраем гісторыі. Мы збіраем гісторыі звычайных людзей, якія пражылі незвычайнае жыццё ў 20 стагоддзі. І прычым гэтыя людзі, яны былі альбо ключавымі сведкамі важных падзей у 20 стагоддзі, альбо былі непасрэдна іх удзельнік. Нас цікавяць гісторыі ветэранаў вайны, тых, хто перажыў Халакост, ахвяр рэпрэсій у 50-е гады, дысідэнты, духоўных асоб. Нас таксама цікавяць людзі з другога боку барыкад, тыя, хто быў пры ўладзе. Гісторыі палітыкаў, членаў КДБ, дзяржаўнай бяспечнасці і гэтак далей. Нейкіх даглядчыкаў у вязніцах. Нам цікава стварыць як мага больш разнастайную мазаіку 20-го стагоддзя. Мы хочам паказаць, што гісторыя яна не адна, што гэта не толькі нейкая адна гісторыя, якая паказваецца нам у падручніках. Мы хочам паказаць гісторыю, якую перажылі нашыя бабулі, дзядулі, прабабулі, прадзядулі і гэтак далей. Як ужо казалася, наша галоўная дзейнасць тое, што мы збіраем гісторыі. Вось на фотаздымку вы бачыце інтэрв'ю са сведкам пэўнай падзеі гістарычнай, і мы прыходзім, і гэтыя сведкі, яны самі з'яўляюцца створцамі гэтай гісторыі. Мы іх ніяк не вядзем, вось тое, што яны скажуць, гэта і будзе іх гісторыя. І з гэтай гісторыі мы складаем вялікую базу дадзеных, якая мае назву «Памяць нацыі». І гэта не толькі памяць чэшскага народу, не толькі памяць чэхаславацкага народа. На дадзены момант у гэтай базе дадзеных гісторыі з 64 краін свету, у тым ліку з Беларусі. Гэтая база даных у адкрытым доступе для ўсіх у інтэрнэце. Вы можете знайсці альбо вось пад гэтым адрасам, альбо ёсць і чэшскі адрас, каму бліжэйшая чэшская мова памяць народа.cz. Хто заўгодна можа шукаць у гэтай базе дадзеных і выкарыстоўваць гэтай гісторыі ў навучанні гісторыі ў школе, альбо для работы ў некамерцыйных арганізацыях, у гістарычных інстытутах. Яна даступная насамрэч для ўсіх. Як ужо казалася, нас цікавяць гісторыі сведкаў розных падзей, і вы тут бачыце гэтыя тэматычныя блокі. Это сведкі падзей, звязаных з нацызмам, з нацыянальнымі меншасцямі, палітычных вязняў, з нейкімі спецслужбамі і ветэранамі. Але нам не цікава ствараць гэтую базу дадзеных проста для таго, каб яна недзе вісела ў інтэрнэце. Наша мэта – паказаць гэтыя гісторыі людзям і матываваць людзей да таго, каб яны цікавіліся сучаснай гісторыяй. Таму што, напрыклад, у чэшскай сістэме адукацыі ёсць праблема, што да сучаснай гісторыі мала калі даходзяць рукі. Часта ўсе пачынаюць разбіраць дэталёва гісторыю дыназаўраў, але з іншага боку гісторыя Другой сусветнай вайны застаецца вельмі мала высветленай. І мы шукаем спосабы, як распаўсюджваць гэтыя гісторыі. Там простое, што ў нашай базе дадзеных заўсёды ёсць запіс інтэрв'ю са сведкам у выглядзе аўдыа ці відэа, але мы таксама імкнемся знайсці як мага больш гістарычных матэрыялаў, якія нам можа прадставіць гэты сведка. Это фотаздымкі, нейкія дакументы, лісты, карты і ўсё. Вось гэтыя ўсе дакументы і ўсё, што гатовы нам прадаставіць, і ўсе тыя дакументы, якія гатовыя прадставіць гэтыя сведкі. Як я ўжо казала, нас цікавяць розныя спосабы, як матываваць у тым ліку і маладых людзей пачаць цікавіцца сучаснай гісторыяй. Мы прыдумалі такі праект, які называецца «Гісторыі нашых суседзяў», калі школьнікі з 8 і 9 класаў, 14-15 год, якія ствараюць групу разам са сваім настаўнікам. Яны атрымаюць падтрымку нашага каардынатара з арганізацыі «Постбеллум».
Яны выберуць сабе гэтага сведку, это можа быць нейкі член сям'і, нехта з рэгіёну, і яны запішуць і апрацуюць гэтую гісторыю, якую ён гатовы ім прадаставіць. І ў далейшым гэтая гісторыя стаецца часткай нашай базы дадзеных. У нас у гэтым вельмі добры досвед, таму што дзеці вельмі адважныя журналісты, яны пытаюць вельмі цікавыя, задаюць цікавыя пытанні. І вось яны задаюць такія пытанні, якія дарослыя, альбо ім не прыйшло б у галаву, што такое пытанне можна задаць, альбо ў іх ёсць пэўны блок псіхалагічны, яны не хочуць пра такое пытацца. Мы навучым дзяцей карыстацца тэхнікай, навучым іх запісваць відэа, мантаваць яго. Мы таксама іх навучым такім больш мяккім здольнасцям, як весці размову, як эмпатычна падыходзіць да гэтага сведкі. На дадзены момант у гэтым праекце ўдзельнічае больш чым 100 чэшскіх школ. І праз вось гэты праект гісторыя нашых суседзяў у нашу базу дадзеных увайшло 1200 новых гісторый. Мы праводзім анкетаванне па выніках вось гэтых праектаў, таму што нас цікавіць, наколькі мы паспяховыя, і мы бачым, што дзеці перш за ўсё ацэньваюць вось гэтыя цвёрдыя навыкі, якія яны атрымліваюць, гэта праца з тэхнікай, напрыклад. І з другога боку яны ацэньваюць тое, што яны атрымліваюць мяккія здольнасці, мяккія навыкі так званыя, маюцца на ўвазе здольнасць весці эмпатычны дыялог, здольнасць весці інтэрв'ю, працаваць у групе, а таксама праца над тым, каб злучаць пакаленні, таму што гэта тэма цяпер актуальная ў нашай краіне. І вельмі важна вось гэтая здольнасць убачыць у старэйшым пакаленні носьбітаў мудрасці і памяці. І вось мы заўважаем, таму што вось з тым, як прыйшоў капіталізм, заўважна, што вось у нас зараз ёсць тэндэнцыя, каб бачыць усё ў святле поспеху, эканамічнай выгады. І старэйшае пакаленне, яно як бы эканамічна невыгадна, і яно губляе гэтую павагу малодшага пакалення. І ў гэтым святле вельмі важна тое, што мы робім. Вось яшчэ некалькі іншых шляхоў, як мы паказваем гісторыі нашых сведкаў людзям. Мы выдаём кнігі, у якіх змешчаныя сапраўдныя ўспаміны і гісторыі сведкаў. Вось гэтая кніжка, якую я трымаю ў руках, гэта гісторыя 3 жанчын, якія маюць свой досвед з нацысцкім рэжымам. І вы бачыце, што гэтая кніжка падрыхтаваная як комікс. Кожны з гэтых коміксаў намаляваны іншым аўтарам, і акрамя самой гісторыі так прадстаўленай. Напрыканцы кожнай з гісторый ёсць архіўныя матэрыялы і фотаздымкі кожнай з жанчын. І нягледзячы на тое, што гэта досыць цяжкія і глыбокія гісторыі, мы імкнёмся прадставіць гэтыя гісторыі ў той форме, якая будзе даступная і прыцягальная для моладзі. У нас з гэтым вельмі добры досвед. Можете паглядзець на гэты комікс. Вось мы выдаем коміксы, розныя іншыя публікацыі, можете паглядзець на іх. І акрамя вось гэтых 2 шляхоў, гэта гісторыі нашых суседзяў, гэта публікацыйная дзейнасць, кожную нядзелю на чэшскім радыё, кожную нядзелю там выходзіць такая перадача, якая называецца «Гісторыі 20-го стагоддзя». Там, дзе мы публікуем гісторыі, якія мы маем у нашай базе дадзеных у форме радыё-рэпартажа. Гэта вельмі папулярная форма, яе вельмі любяць слухаць. Можете бачыць і іншыя чыннасці, якую мы здзяйсняем. Это выставы, у тым ліку выставы недзе на вуліцы, канцэрты, экскурсіі на месцы памяці. І яшчэ адна наша дзейнасць, якая выглядае так узнёсла, і яна з'яўляецца вельмі узнёслай і вялікай. Гэта фотаздымкі з уручэння узнагарод памяці нацыі. Гэтую узнагароду і гэтую прэмію памяці народа мы перадаём 3 сведкам з нашай базы дадзеных кожны год, каб ацаніць іх гісторыю і тое, што гэтая гісторыя можа нам данесці. Гэта марафон для памяці нацыі. Яшчэ адзін спосаб, як данесці гісторыі людзям, мы прыдумалі такое прылажэнне для тэлефона. І ў розных месцах, дзе адбываліся пэўныя гістарычныя падзеі, можна вось спампаваць наше прыкладанне і зрабіць сабе невялічкую экскурсію па гэтых месцах і пачуць тое, што адбывалася на гэтых месцах. Гэта вось наша прылажэнне «Памяць нацыі». Гэта вялікая выстава, якую мы рэалізавалі гэтым летам. Гэта раён Летна у Празе. І там, дзе вось бачыце гэты маятнік, раней стаяў вялізны помнік Сталіну.
І гэтае месца да сённяшняга дня называецца каля Сталіна, і калі з кім-небудзь дамаўляецеся, вось скажам, сустрэнемся каля Сталіна, хаця яго там ужо даўно няма. Для нас, як для пражан і як для чэхаў, гэта месца памяці. І вось у падзямеллі пад гэтым былым помнікам мы зрабілі вялізную выставу. Можете паглядзець, як гэта выглядае, крыху цёмна. Это падзямелле. Это, уласна, канец прэзентацыі. Тут у вас, вы бачыце кантакт маёй калегі, якая займаецца замежнымі, кантактамі з замежам, Марыя Янушкова. І сёння яна піша вялікі праект, каб атрымаць грант на супрацоўніцтва з Беларуссю. І яна даверыла прапанаваць вам, калі б хто-небудзь з вас зацікавіўся удзелам у праекце, каб я паказала вам яе кантакт. То бок у вас ёсць вось гэты кантакт, і калі б хто-небудзь хацеў перадаць свой кантакт, вы можете напісаць яго ў гэтым нататнічку. Ён будзе перададзены Марыі. І апошняя рэч, пра якую я хацела б сказаць, гэта не частка гэтай прэзентацыі. Вось тое, што я хочу сказаць, гэта майстар-класы праз перажыванне. І гэтыя майстар-класы вельмі важная частка адукацыйнай часткі постбэлюм. Гэтыя майстар-класы праз перажыванне мы праводзім для дзяцей ад 6 год, ажно да студэнтаў універсітэтаў і выкладчыкаў. Нашы майстар-класы маюць розныя тэмы, і гэтыя тэмы заўсёды заснаваныя на канкрэтных гісторыях нашых сведкаў з нашай базы дадзеных. Але за гэтай гісторыяй мы заўсёды шукаем больш шырокі кантэкст і шырокую тэму. Напрыклад, тэмы калектывізацыя, грамадзянская адвага, мужнасць, адукацыя ў дэмакратычных каштоўнасцях. На дадзены момант у нас 12 такіх майстар-класаў праз перажыванне і ўзнікаюць чарговыя. Нехта з вас учора меў такі шанец перажыць адзін з такіх майстар-класаў праз перажыванне на тэму грамадзянская адвага. І для нас вось гэтая адукацыя праз перажыванне вельмі важная. Мы ўспрымаем яе як вельмі эфектыўную. Таму што на працягу гэтага майстар-класу дзеці альбо студэнты ўваходзяць у пэўную ролю, і ў гэтай ролі яны даследуюць такія рэчы, такія абставіны, якія ў нармальнай сваім жыцці яны б нават не хацелі спрабаваць. Яны маюць магчымасць даследаваць гэтую гісторыю і гэтую тэму ў бяспечнай ролі. Мы працуем з рознымі артэфактамі, з рухам, з аўдыёзапісамі. І галоўны метад, які мы выкарыстоўваем, гэта структураваная драма. Это значыць, што гісторыю нашага сведку мы бяром і падзяляем на некалькі розных метадаў. У нас, на жаль, тут няма зараз ні часу, ні прасторы, каб гэта паспрабаваць. Але, прынамсі, я вам магу сказаць вельмі коротка пра тое, як праходзіў майстар-клас па гэтай грамадзянскай адвазе, каб вы мелі ўяўленне, пра што ідзе гаворка. Можам зрабіць, напрыклад, толькі гэтую уводную частку, у которой пачынаецца наш воркшоп. Я вас папрашу, вось так, як вы зараз сядзіце, каб кожны з вас, вось як вы зараз сядзіце, у сваіх думках успомніў свой вобраз нейкага чалавека, які для вас прадстаўляе гэтую грамадзянскую адвагу, грамадзянскую мужнасць. Это можа быць нейкі беларус, нехта з іншай краіны. Это можа быць нейкая славутая асоба, гэта можа быць нехта з вашых блізкіх, маці, настаўніца. Хто асабіста для вас з'яўляецца вобразам грамадзянскай мужнасці і адвагі? Цудоўная магчымасць пазнаёміцца і сказаць менавіта, чаму вось тая асоба, якую вы выбралі, і чаму менавіта яна з'яўляецца вобразам грамадзянскай мужнасці. Знайдзіце каго-небудзь і паразмаўляйце хвіліначку. Дзякуй вялікі, можна спыніцца. Зразумела, што гэта вельмі цікавая тэма, але ў нас застаецца толькі 5 хвілін. І вось цяпер мяне цікавіць не канкрэтныя імёны, не канкрэтныя асобы, але менавіта тыя якасці, тыя характарыстыкі, якія, на вашу думку, мае вось гэты грамадзянска адважны чалавек. Нам не трэба дамовіцца, не трэба мець нейкі адзіны ідэал, ікону, толькі вашае меркаванне. Што вы думаеце? Некалькі меркаванняў можна пачуць? У нас думка такая, что, я думаю, выскажу так, что человек, які адказ грамадзянскі, да, такі сведак, гэта такі чалавек, які не баіцца казаць у вочы тую праўду, якая ёсць насамрэч.
Ён адважны, да, ён адважны пры любых абставінах. Ён не маладушнічае і гатовы пайсці на рызыку для сябе, для сваёй асобы, дзеля праўды. На мой погляд, гэта чалавек, які разумее рэаліі сваёй існасці, там якой ён у сістэме ёсць, і можа як бы такі flexible на англійскам, сумяшчаць там розныя такія моманты і супрацоўнічаць з людзьмі, якія не згодныя з яго меркаваннем, але яно там вельмі добрае, грамадзянскае і так далей. Вот я от нашей группы, калі мне дазволіцца, выставлю, то есть у нас были 3 розныя прозвішчы, але іх усё аб'ядноўвае, што гэта вот насамрэч такая была не толькі грамадзянская мужнасць, але просто мужнасць, таму што то есть гэтыя людзі ведаюць, што яны ідуць супраць сістэмы, што іх будуць магчыма як-то пераслядоўваць, будуць супраць іх як-то бароцца і так далей. Поэтому просто павінна быць мужнасць ісці супраць сістэмы якім-то чынам. То есть бароцца за свае ідэалы, якія ў іх ёсць. Мы гаварылі пра іншыя якасці, мы гаварылі пра мудрасць, здаровы глузд і цярпімасць, якія дазваляюць захаваць найбліжэйшых асоб сваёй сям'і. І пасля мы ў гэтым майстар-класе мы працягвалі праз тое, што я б вам раздала ў групах розныя артэфакты, якія мы знайшлі ў шуфлятках нашых сведкаў. І вам трэба было б даведацца як мага больш інфармацыі пра гэтага чалавека на аснове гэтых артэфактаў. І пасля ў ролі менавіта гэтага чалавека мы прайшлі праз яго гісторыю. І вось тое, пра што мы зараз, той гісторыю, якую мы зараз пачыналі, гэта гісторыя Ежы Навраціла, скаўта, які ў 1948 годзе з групай скаўтаў і жаўнераў прынялі ўдзел у непаспяховай спробе дзяржаўнага перавароту. Было яму ў той час 25 год, ён быў студэнтам, яго пасадзілі на шмат год. Яго сяброўку пасадзілі да канца жыцця. І ў гэтай гісторыі мы хочам паказаць, што ён не нейкі супергерой, што это проста звычайны чалавек. І што кожны з нас можа рабіць пэўныя крокі. І это вось фрагмент такога воркшопу, это майстар-класа, каб вы мелі ўяўленне пра тое, чым мы займаемся. Гэта вось тое, што вы зараз чулі, і тое, што вы зараз паспрабавалі, гэта так вось коротка кажучы тое, што робіць наша арганізацыя Постбеллюм. Наш прынцып вельмі просты. Мы збіраем гісторыі і паказваем іх іншым людзям. Каб мы усведамлялі, што свет ён не чорна-белы. І вось бачанняў кожнай падзеі шмат. У нас ёсць пару хвілін, можа у вас ёсць нейкая заўвага, пытанне. Марціна, учора вы паказвалі вось менавіта ў нашым інстытуце так вось гэтую методыку. І я ведаю, што ёсць матэрыялы на беларускую мову перакладзеныя, якія можна атрымаць. Вот можна нейкі да іх невялікі метадычны каментар, як з імі працаваць. Як я ўжо казала, мы працуем са структураванай драмай. Гэта метад, які заснаваны на прынцыпе класічнай грэчаскай драмы. Гэты прынцып прыходзіць да нас з англасакскіх краін. Вы калі-небудзь чулі пра структураваную драму? Нічого страшнага. Мы усе прызвычаіліся жыць у гісторыях. У гісторыі, якая пачынаецца, мае сваё развіццё і скончваецца. І на вось гэтым нашым перажыванні заснаваная наша методыка. Мы калі прэзентуем, калі робім гэтую гісторыю ў якасці майстар-класа праз перажыванне, выкарыстоўваем 5 асноўных пунктаў, якія можна выкарыстоўваць у тым ліку асобна. Напрыклад, у класе з вашымі вучнямі. Першы пункт – гэта такая прынада, спосаб зацікавіць. Калі мы імкнемся уцягнуць у дзеянне нашых гульцоў. Вось гэтай прынадай могуць быць, напрыклад, прадметы пэўнай асобы. Это можа быць, напрыклад, атрывак з дзённіка ці з ліста пэўнай асобы. Прыйдзеце ў клас і проста яго прачытаеце. Гэта можа быць аўдыо, відэаматэрыял альбо нейкі рэпартаж. Альбо таксама нейкія абразы, нейкая мапа, нейкія фотаздымкі. І праз гэта мы імкнёмся зацікавіць нашых удзельнікаў.
Далейшая наступная частка называецца вось паглыбленне даверу і будаванне кантактаў. Мы паказваем нашым удзельнікам больш інфармацыі пра гісторыю, якая адбываецца, і пра час, у якім адбываецца гэтая гісторыя. І тут зноў жа можна выкарыстоўваць розныя артэфакты. Можна выкарыстаць таксама настаўніка ў пэўнай ролі. Настаўнік можа прыйсці ў пэўнай ролі і пачаць дзейнічаць. Альбо можна выкарыстаць так званыя жывыя карціны, которые вельмі любяць выкарыстоўваць менавіта ў адукацыі праз перажыванні. Вось, напрыклад, гэта вельмі лёгкі метад. На жаль, у нас няма часу. Мы маглі б з вами тут вельмі хуценька зрабіць, напрыклад, жывы вобраз чаго заўгодна. Напрыклад, паўстання Каліноўскага. З нашых цел мы б зрабілі фотаздымак гэтага паўстання. І пасля пачаўся бы рух. Які быў бы наступны крок наступны кадр, альбо што хоча сказаць гэты герой у дадзеную хвіліну. Это ўсё вельмі лёгкія тэхнікі, але вось гэтае перажыванне праз цела, маўленне, рух дае нам нашмат большыя магчымасці, каб запомніць. У параўнанні з тым, што дзеці будуць проста сядзець і слухаць пра гэтае паўстанне. Можаце паспрабаваць, напрыклад, у нейкай групе. І тут мы паглыбляем давер да гэтай гісторыі. І надыходзіць кульмінацыя нашага воркшопу, калі ўдзельнікі павінны прыняць рашэнне і несці адказнасць за сваё рашэнне. Напрыклад, у нашым майстар-класе пра гэтага ежы, пра якога я вам казала, ён павінен вырашыць, ці будзе ўдзельнічаць у гэтым планаваным перавароце, альбо не будзе. Вось мы прымушаем нашых удзельнікаў задумацца, якія могуць быць наступствы прынятага рашэння для нашых удзельнікаў у ролі гэтага ежы, якія для яго гэта могуць быць наступствы. Асабліва, калі працуеце з малодшымі курсамі ці малодшымі школьнікамі, яны вельмі такія натхнёныя, рэвалюцыйныя. Так, мы ідзем і проста адназначна. Але ён павінен задумацца, а што, напрыклад, моя сям'я? А што, напрыклад, што з маім жыццём, калі я пайду ў вязніцу, напрыклад? І адразу бачна, што ўсё не такое чорна-белае, як здавалася. Напрыклад, у воркшопе пра калектывізацыю, як я вам расказвала пра яго, дзеці павінны прыняць рашэнне, ці іх сям'я уступіць у калхоз, альбо не уступіць у калхоз, і тады іх альбо арыштуюць, альбо іх выселяць. І згубяць усю маёмасць, якую мелі. І здаецца, што для пакалення цяперашняй моладзі, якая часта асуджае сваіх бацькоў, дзядоў наконт таго, ці ўступілі яны ў гэтыя калхозы, ці не ўступілі, это вельмі важна. Гэта важна і цэнна, таму што яны павінны прыняць рашэнне, дзе ні адно з рашэнняў нельга сказаць, што яно правільнае ці неправільнае. І перажыць гэта на ўласнай скуры. Нават калі гэта проста на 4 гадзіны майстар-клас. І яны адразу зразумеюць гэтую сітуацыю, у якой жылі людзі на працягу 40 год. Пасля прыняцця рашэння наступае фаза, калі гісторыя атрымлівае яшчэ больш інфармацыі. Калі мы дзецям пакажам, як гэтая гісторыя насамрэч скончылася, мы таксама ім скажам, што гэтая гісторыя, яна заснаваная на рэальных падзеях, і дзеці адразу это вельмі любяць, калі гэта рэальныя сапраўдныя падзеі. І пасля вельмі важна весці з імі рэфлексію, дыскусію, каб яны гэтую асабістую, сваю вельмі эмацыйны досвед, каб гэты досвед маглі перавесці ў больш абстрактныя, больш шырокія веды, досвед. Наколькі я зразумела гэтую методыку на беларускай мове вы атрымаеце праз мой імейл. Вось праз Алену вы можете атрымаць мой імейл. І калі б нехта цікавіўся маёй кансультацыяй, таму што ў постбэлюм я займаюся менавіта адукацыяй, звяртайцеся да мяне, не бойцеся. Гэта ўсё.